Привітання, салют усім. Ну що, сьогодні знову у пошуках і знайшли рожечка. Поставте палець вверх і підпишіться на мій канал «Білоруський Паляўніч». Підтримайте мою страницю, сторонку. Ну що, підійдемо дорожка, подивимося. Уже припорушило сніжком. Раз, два, три, чотири, п'ять, на п'ять. Малюзга, киля будет. Ну что, подивимся. Ох ты, примерз. А может и больше, чем киля. Мешанный. Такий, так сказать, лазовичек. Ну як вам? Поставьте, коли ласка, лайк на это видео. Пример снежком уже 100% пару дзён ляжыць. Гэты парастачак закручаны на 5. А тут 6 зломаны. 9. Ну што, пабяжым далей бегаць, шукаць. Пакуль ніхто не знайшоў другога. Всё, да пабачэння. Салют, салют. Вось. Нясу гэты. Так прымайстэрыў, каб было зручна насіць. А тут 9 у чыстым лесі. Ніхто не знайшоў, чакаў мяне. Вось гэдакі ражок. Супер. Каронка такая. Ух. Прыгажосць. Чорны-чорны некі. Халеры яго ведае, чаго ён такі. Але можа быць. Так сама гэта старана. Пабачце, які ён некі. Не бэды ад гэтага быка. Але трохі і дужманейшы. Ну як вам? Палец уверх. Абавязкова. Ох, абчыстім яго. Шоу уже до машины. И тут вось. Такий фокус. Ну что, подписываемся, палец вверх, а я пойду далее.